Што стала вядома пра Эдуарда Бабарыку, каго славіць Лукашенка, а таксама падрабязнасці абставінаў загадкавай трагедыі на Берасцейшчыне. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва, і зараз мы ўсё вам раскажам. Сёння у Лукашэнкі быў насычаны дзень. Ён раздае медалі і скардзіцца расійскім гасцям на жыццё. У Палацы Незалежнасці сёння ўручалі дзяржаўныя ўзнагароды з нагоды Дня Незалежнасці. У сваёй прамове Лукашенка асабліва дзякаваў сілавікам. Ён нават назваў іх атлантамі. І тут маюцца на ўвазе не беларускія лядоўні, а антычныя героі. Как всегда, среди награжденных немало людей в погонах. Это представители вооруженных сил органов государственной безопасности, внутренних дел, пограничной службы, которые с оружием в руках защищают мир и покой Беларуси. Мы видели это в 2020 году. Силовики, как настоящие атланты, держат на своих плечах чистое небо нашей страны. И обязательно удержат. Але на гэтай цырымоніі ордэны і медалі атрымлівалі не толькі сілавікі. Узнагароды далі цэламу шэрагу чыноўнікаў і дырэктараў дзяржпрадпрыемстваў. І яшчэ адзін момант. Галоўны боль Лукашэнкі апошніх часоў, яго будучыня ці будучыня яго сям'і ўжо пасля яго зноў праскоквае ў публічных выступах. І сённяшні таксама не стаў выключэннем. Можа, Лукашенка пакуль і не падбірае пераемніка, але відавочна, што ўсё часцей пра гэта пытанне задумваецца. Поэтому сделаем и то, что мы должны сделать, особенно привести к власти, к руководству в стране новых молодых людей, которые продолжат те дела, которые мы начали. Акрамя таго, Лукашенка сёння выпраўляў у Маскву новага пасла Беларусі ў Расіі Рагожніка. Там Лукашенка пабедаваў на вялікую канкурэнцыю, а таксама прагаварыў, што не пакінуў сваю мару пабудаваць другую атамную электрастанцыю. Цяпер гэтае пытанне абмяркоўваецца з расіянамі. Ну і таксама прайшла сустрэча са старшынём расійскай дзярждумы Вячаславам Валодзіным. Прычым, калі сваім падначаленым Лукашенка гучна абяцаў мір, то расійскаму госцю ён ужо пачаў скардзіцца на пагрозу вайны. Цытата: «Нас уцягнуць у разборкі ім вельмі хочацца для таго, каб расцягнуць нас па гэтай мяжы, зрабіць немагчымым наш супраціў і давесці эскалацыю да такой ступені, што ўвесь свет здрыганецца. Вельмі сур'ёзная сітуацыя і расслабляцца нам ні ў якім разе нельга». Канец цытаты. Прычым Лукашенка дакаціўся да таго, што нават Валодзіна назваў сваім старэйшым братам. Раней ён так казаў толькі на адрас Пуціна, але, як бачым, паціху абрастае сваякамі. Перабежчык без трусоў. Незвычайную карціну назіралі на памежным пераходзе пад Брэстам. Там цалкам аголены мужчына пабег з Польшчы ў Беларусь. Дакументаў, як вы разумееце, ён з сабой таксама не ўзяў. Госця скруцілі беларускія памежнікі і пасадзілі ў ізалятар. Паведамляецца, што ён быў у стане наркатычнага ап'янення. Асоба мужчыны яшчэ высвятляецца, але праблемы ў яго будуць сур'ёзныя. Галадупага мігранта чакае справа за незаконнае перасячэнне мяжы і, магчыма, за гвалт у дачыненні да сілавікоў пры затрыманні. Апошняе, калі што, караецца тэрмінам аж да 7 гадоў. Новыя праблемы з'явіліся ў Вадзіма Пракоп'ева і Валерыя Сахашчыка. Цяпер абодвух абвясцілі ў вышук і расійскія сілавікі. Па іх версіі, Пракоп'еў і Сахашчык, цытата, займаліся вярбоўкай, навучаннем і зладжваннем баевікоў з прыцягваннем замежных інструктараў у Чэхіі, Польшчы і ва ўкраіне. Праўда, да такіх навінаў абодвум не прывыкаць. У Беларусі на іх даўно завялі крыміналку за стварэнне добраахвотніцкага палка «Пагоня», а Пракоп'ева дык і ўвогуле аж двойчы асудзілі завочна і далі яму 25 гадоў калоніі. Залева за левай, а парад па раскладзе. Беларусь зноў накрылі моцныя дажджы і навальніцы. Па ўсёй краіне падалі дрэвы, некаторыя гарады паплылі і амаль 800 населеных пунктаў атрымалі праблемы з электрычнасцю. Ва ўшацкім раёне моцны вецер знёс частку недабудаванага дома. На шчасце, абышлося без чалавечых ахвяр. Праўда, нават непагадзь не ўратавала беларускіх вайскоўцаў ад муштры. Мінабароны з гонарам выклала відэа рэпетыцыі парада на 3 ліпеня. На ім жанчыны ў форме маршыруюць проста падчас залевы. Дарэчы, пра парад. Некаторых бюджэтнікаў заганяюць на такія мерапрыемствы пугай, але для іншых прызапашаны і пернік. У рэспубліканскім навукова-практычным цэнтры «Маці і дзіця» шукаюць тых, хто паходзіцца схадзіць на парад і канца 3 ліпеня за грошы. Ад гэтай медустановы трэба выправіць аж 30 чалавек. Усім ім кіраўніцтва абяцае прэміі ў 3 базавыя велічыні, а гэта 120 рублёў. І вось цікава, ці адгукнецца на такую прапанову старэйшая дачка Наталі Качанавай Вольга,
Ольга, якая працуе ў РНПЦ «Маці і дзіця» неанатолагам. Загадкавае знікненне малой дзяўчынкі ў Камянецкім раёне. Там шукаюць 4гадовую Маю Любімцаву. Дзяўчынка знікла учора. Яна выйшла са двара свайго дома ў вёсцы Пілішча і больш яе ніхто не бачыў. На месцы ўжо працуюць і міліцыя і валанцёры, але суткі пошукаў выніку не далі. У ратавальнай аперацыі прымаюць удзел больш за 600 чалавек. Кепскія навіны з'явіліся пра Эдуарда Бабарыку. Са студзеня ён знаходзіцца ў бабруйскай калоніі нумар 2, дзе на яго аказваецца пастаянны ціск. Як піша партал «Зеркала», як толькі Эдуард трапіў у калонію, яго адправілі спачатку ў карцар, а пасля ў ПКТ, памяшканне камернага тыпу. Там сын Віктара Бабарыкі знаходзіўся як мінімум да сярэдзіны вясны. Магчыма, што ён і дагэтуль там, бо Эдуарду пастаянна давалі дысцыплінарныя спагнанні, каб пазней перавесці з калоніі ў турму. Прычым у камеры ён сядзеў адзін, і маральны стан хлопца хутчэй за ўсё быў не вельмі добрым. Тут, магчыма, трэба патлумачыць, што менавіта робяць лукашэнкаўцы з Эдуардам Бабарыкам і чаму гэта бесчалавечна. З моманту свайго затрымання ў чэрвені 2020 года і па гэты студзень хлопец быў у СІЗА. Гэта маленькая камера на некалькі чалавек, адкуль раз на дзень выводзяць на кароткі шпацыр. У такіх умовах Эдуард правёў 3,5 гады. Для разумення, многія вязні мараць хутчэй трапіць СІЗА ў калонію, бо ў калоніі ёсць і спатканні з роднымі, і магчымасць займацца спортам, ды і банальна свежае паветра. Але гэта ўсё для забойцаў і гвалтаўнікоў, але не для палітычных. Для палітвязняў працягваюць ствараць невыносныя умовы ў калоніі, і цяпер знаходжанне ў ПКТ для Эдуарда Бабарыкі гэта фактычна вяртанне ва ўмовы СІЗА. Зноў маленькая камера, адкуль выводзяць на працу, а пасля вяртаюць чалавека ў 4 сцяны. Падобна, што Лукашэнку ўсё ж паставілі на месца. У апошнія дні колькасць мігрантаў, што працягваюць спробы трапіць у Еўропу з Беларусі, моцна скарацілася. За мінулыя суткі было ўсяго 20 такіх спроб, і для разумення, яшчэ тыдзень таму гэтая лічба складала 100 і больш спроб за дзень, а ў маі даходзіла да некалькіх тысяч. Падобна, што беларускія ўлады зразумелі намёк Кітая, бо нядаўна польскі прэзідэнт Дуда паведаміў кітайскаму лідару Сі Цзіньпіну, што не выключае поўнага закрыцця межаў з Беларусю. Пасля гэтага адбылося небывалае. Упершыню з моманту крызісу на мяжы Беларусі з Еўропай Кітай афіцыйна пракаментаваў сітуацыю і выказаў спадзеў, што бакі дамовяцца без эскалацыі напружанасці. І гэта быў трывожны званочак для Лукашэнкі, бо Пекін звычайна імкнецца не ўмешвацца ў канфлікты, якія адбываюцца ў свеце. А тут умяшаўся. Таму гэтую заяву можна разглядаць як сур'ёзны сігнал, што Кітай вельмі незадаволены пазіцыяй беларускіх уладаў. І прычыны такой незадаволенасці зразумелыя, бо праз мяжу Беларусі і Польшчы праходзіць важны для гандлю Кітая з Еўрасаюзам чыгуначны маршрут дастаўкі тавараў. У Беларусі пабудуюць цэлы музейны комплекс у гонар расійскага цара. Зрабіць гэта плануюць у Магілёве. Гэты комплекс будзе прысвечаны расійскаму імператару Мікалаю II і падзеям пачатку 20-га стагоддзя. Тэрміны рэалізацыі праекту пакуль не называюцца, аднак ужо ёсць эскізы архітэктурнага ансамбля. Тут варта адзначыць, што сувязь цара Мікалая II з цяперашнім беларускім абласным цэнтрам сапраўды ёсць. Менавіта ў Магілёве ў 1915-17 годах знаходзілася стаўка вярхоўнага галоўнакамандуючага арміі расійскай імперыі. Таксама Мікалай II правёў у Магілёве першыя дні лютаўскай рэвалюцыі. Але ж ці варта гэта аж асобнага музейнага комплекса? Можа, лепш бы ўлады заняліся прыцягненнем увагі да сваёй беларускай гісторыі? Праўда, адказы на гэтае пытанне вы, напэўна, разумееце і самі. Ну і таксама адзначым парадаксальнасць сённяшняй Беларусі і яе ўладаў. З аднаго боку, пастаяннае ухваленне Савецкага Саюза і ўжо амаль поўная калька з яго ва ўсіх сферах. З іншага, музей у гонар цара, якога бальшавікі забілі амаль адразу, як прыйшлі да ўлады. Праблемы ў Беларусі? Дык вінаватыя беларусы. Апошнім часам заўважна растуць цэны, а таксама паскорылася інфляцыя. Цяпер жа чыноўнікі паведамілі, хто ў гэтым вінаваты. На думку Міністэрства антыманапольнага рэгулявання, асноўнымі прычынамі росту коштаў сталі высокія выдаткі вытворцаў, інфляцыя ў Расіі, а таксама высокі попыт на тавары з боку беларусаў. Праўда, як ратаваць сітуацыю, незразумела. Пра гэта ў чыноўніцкай заяве сказана не было.
Чарговы масавы завочны суд. Цяпер беларускія ўлады асудзілі адным махам аж 20 чалавек. Усе так званыя злачынцы гэта вядомыя аналітыкі, палітолагі, а таксама як прыхільнікі, так і крытыкі Святланы Ціханаўскай. Сярод абвінавачаных палітычны аналітык Юрый Дракахруст, былы дыпламат, а цяпер дарадца Ціханаўскай Александр Дабравольскі, сацыолог Філіп Біканаў, аналітык Рыгор Астапеня, паплечнік Зянона Пазняка Павел Усаў і іншыя. Усіх прызналі вінаватымі ў змове з мэтай захопу ўлады, заклікам да санкцый, распаліванні варожасці і ўдзеле ў экстрэміскім фарміраванні. Усім далі дзікія тэрміны ад 10 да 11,5 гадоў калоніі плюс штрафы ад 40 000 да 1 600 000 рублёў. Дзікі ўчынак гомельскай жанчыны. Проста падчас руху на скутары яна спынілася, дастала пакет, выкінула з яго шчанюка на ўзбочыне дарогі і спакойна паехала сабе далей. Неўзабаве жанчыну знайшлі. Ёй 50 гадоў і яна працуе вартаўніком у мясцовай установе. Свой учынак яна патлумачыла тым, што ў яе на працы завялося шмат бадзяжных сабак. Вось яна і спрабавала вырашыць пытанне, выкінуўшы аднаго з іх у раёне прыватнага сектара. Але ж па дарозе шчанюк пачаў кусацца і таму прыйшлося пазбавіцца ад яго раней. Цяпер жанчыну чакае суд і хутчэй за ўсё штраф. Калі што, з тым шчанюком усё добра. Сабачку падабралі мінакі і нават ужо знайшлі яму гаспадароў. Абяцаў навесці парадак, а ў выніку сам чакае суда. На Гомельшчыне будуць судзіць чарговага кіраўніка сельгаспрадпрыемства, маладога дырэктара Максіма Грамовіча. Кіраваў ён зусім нядоўга. Яго прызначылі на пасаду ў маі 23 года. Тады падчас афіцыйнага прызначэння чыноўнік заяўляў, што пачне працу з навядзення дысцыпліны. І вось што там з дысцыплінай невядома, але сам дырэктар цяпер праходзіць па справе аб перавышэнні паўнамоцтваў і яму свеціць аж да 6 гадоў калоніі. Адметна, што мінулага кіраўніка таго ж прадпрыемства таксама судзілі за перавышэнне паўнамоцтваў, бо ён рэгулярна збіваў п'яных работнікаў. За такое папярэдніка Грамовіча саджаць не сталі, а далі 4 гады хатняй хіміі. Малады Мінчук так хацеў увагі ад дзяўчат, што атрымаў праблемы ад міліцыі. 20гадовы хлопец разам з сябрам проста каля крамы пазнаёміліся з 2 дзяўчынамі. У нейкі момант нашаму герою стала крыўдна, што на яго не звяртаюць увагі, і прыцягнуць яе хлопец вырашыў арыгінальным чынам. Ён дастаў з кішэні балончык з пярцовым газам і пырснуў у дзяўчат. Усё скончылася міліцыяй, затрыманнем і крыміналкай за хуліганства. Цяпер юнаку пагражае да 3 гадоў калоніі. Вось такія навіны аўторка. Падпісывайцеся на канал, стаўце лайкі альбо дызлайкі і выказвайце заўвагі ў каментарах. І, канешне, чытайце нашу Ніву, глядзіце нашу Ніву і любіце Беларусь. Да сустрэчы ў чацвер.